Вітаю вас, шановныя гледачы, у эфіры Белсад. 120-й дзень пратэстаў у Менску. Зараз я знаходжуся на вуліцы Варанянскага ў Менску. Літаральна колькі хвілін тут, як распачалася зачыстка тэрыторыі і распачаліся затрыманні людзей. Сёння ад самага пачатку ў розных раёнах Менска у месцах збору, дзе месца збору былі мінулыя выходныя і якія былі мясцовымі жыхарамі прызначаныя на сёння, дык вось ад самай раніцы там ужо дзяжурылі супрацоўнікі спецслужбаў на спецтэхніцы, і людзі збіраліся ў сваіх дварах. Тут на вуліцы Варанянскага каля станцыі метро Кавальская Слабада сабралася найбольшая, відаць, колькасць людзей. Паколькі літаральна вот колькі хвілін таму тут прыехала вялікая колькасць спецтэхнікі. Калі бачна нашым гледачам ось зараз затрыманне жанчын, гэтыя людзі ў чорнай форме, яны са зброяй, адкрыта выходзіць са сваіх мікрааўтобусаў, стаяць на дарогах. І калі бачыце, тут вельмі вялікая калона тэхнікі і шмат людзей, якія паспелі, відаць, разысціся на гэтую секунду, разбегчыся, калі сюды наляцела вялікая калона спецслужбаў. І шмат людзей, бачыце, застаецца тут на ўзбочынах, якія бачаць гэтыя затрыманні, абураюцца людзі. Ну і таксама, як заўсёды, тыя машыны, якія яшчэ здольныя тут праехаць, яны сігналяць на знак пратэсту, на знак салідарнасці з людзьмі, якія сёння выйшлі на марш волі. Мы ведаем, што шмат людзей таксама выйшло ў іншых мікрараёнах. Пра гэта гавораць тэлеграм-каналы, якія шмат публікуюцца, але і некаторыя звесткі ўсё ж паступаюць. Ну, вот бачым, з вялікая група у чорным ідзе ў свае мікрааўтобусы, набраўшы вялікую колькасць людзей. Людзі спрабуюць адбіваць затрыманых, спрабуюць іх вызваляць. Не ўсё добра бачна з прыпаркаваных машын. Ну, але бачна, што сілавая акцыя такая, яна тут адбылася. Вось прыкладна такая абстаноўка. От бачым зараз таксама чалавека ведуць у аўтобус. Вось такая абстаноўка сёння на вуліцах Менску, у розных мікрараёнах. Людзі не спешаюцца разыходзіцца, не спешаюцца уцікаць. Людзі абураюцца. Я думаю, што это не чутна нашым гледачам, але чутна тут, што вельмі многія людзі выгукваюць словы абурэння з таго, што яны бачаць, з таго, што адбываецца. Зараз пачынаюць скандаваць фашысты. Людзі крычаць «убійцы» і крычаць «фашысты». Вось такая рэакцыя грамадзян на тое, што адбываецца сёння ў Менску і ў агуле ў краіне гэтым днямі. Жыве Беларусь! Зараз людзі скандуюць, жыве Беларусь! Людзі скандуюць, жыве Беларусь! Вельмі шмат людзей тут стаяць на ўзбочынах уздоўж дарог.
цягнуць скандаваць фашысты. Я выбачаюся, скажыце, калі ласка, ці вы ведаеце, што вы тут што зараз тут адбываецца? Люди готовы зараз штосьці гаварыць на камеру, гэта зразумела. Усе людзі пад пільным кантролем, но тым не менш мы паспрабуем паразмаўляць з людзьмі і пацікавіцца іх меркаваннем, што яны думаюць пра тое, што тут зараз адбываецца. Бачым, мікрааўтобусы зараз ад'язджаюць з гэтага месца. Але людзі працягваюць заставацца на вуліцах. Молодые люди, добрый день. Скажите вы, что вы тут бачили, что тут сегодня отбывалось? Для Белсату. Отбывалось то, что собрались люди. И пришли, и чекали других людей, и должны были так само идти. Ну и приехала куча автозаков. Ну все, что отбывалось сегодня. Что про это скажете? Скажу, что это вельми дрэнна. Скажу, что не Максим и так относится до своего народа. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Ну вось так бачым пад воплічы фашысты гэтыя мікрааўтобусы зараз з'язджаюць з гэтага месца. Бачым, што яны ад'язджаюць, затрымаўшы людзей значную частку і з'язджаюць з гэтага месца. Вось такая зараз сітуацыя. Тут шмат людзей працягвае заставацца на месцах. Шмат мікрааўтобусаў ад'ехала, але шмат і застаецца на месцы. Зараз паразмаўляем з людзьмі і пацікаемся з меркаваннем. Добрый день, я выбачаюся для Белсату. Скажите колькі слоў, што вы тут бачылі, што думаеце пра гэта? Ну што сказаць, тут захватілі. Борьба идёт. Захватілі. Борьба идёт і не останавливаецца. Не останавливаецца. Люди собираются. Да. Что изменения будут, все равно изменения есть, изменения будут. Скажите, Криласка, как настроены вы, вот вы особисто, ваши знакомые, ваши ожидания и те верите вы то, что да, правда ли? Верить надо, да. Горкома. Будем. Дорога будет за нами. Живе Беларусь. Живе. Я же не даю собраться. Сливается, сливается, говорит этот самый. Где же оно сливается? Народ жаждет победы. Обвязал всю эту самую. Вы, может, лица не показываете. Дякую, дякую вам, великий, дякую. Дякую. Так, ну вот на эту хвилину вот такая ситуация. На люди все равно тут застаются на местах. И натурально, что мы так само будем сочить за ходою подей тут и у инших месца гораду. Вітаю вас, шановныя гледачы, і зноў у ефіры Белсат, і зноў мікрараён Лошыца. Зараз на завяршэнні гэтага дня маршу волі працягваецца гэты марш пратэст. Тут у Менскім мікрараёне каля сотні людзей з чырвона-белымі сцягамі праходзяць дварамі. У тых месцах, дзе яны не змаглі сабрацца цягам дня, гэтых людзей сёння вельмі шчыльна дапільноўвалі спецслужбы, якія кантралявалі ўвесь мікрараён цягам дня. І вось на завяршэнне людзі вярнуліся на гэтае месца і праходзяць зараз дварамі Лошыцы для таго, каб падтрымаць іншых гараджан, іншых жыхароў гораду і выказаць сваю салідарнасць і незгоду. Тут я бачу, ёсць яны побач удзельнікі, якія не гатовыя казаць на камеру, але удзельнічаць у гэтым маршы. Вось так завяршаецца сённяшні дзень. Для вас сёння працавала Галіна Бакончык. Дзякуй за ўвагу.